Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта чарговы стрым канала Чарт-Падаван. І як заўжды я паспрабую штосьці аглядаць і знайсці торговыя магчымасці на наступны тыдзень. Як заўжды я пачну з навін, якія былі для мяне цікавымі на мінулых тыднях. Было як заўжды шмат навін. Гэты год пачаўся вельмі цікава. І што б я хацеў казаць, гэта навіна пра Трампа, які пагражаў тарыфамі 19 і потым адкруціў гэтыя тарыфы назад праз 2 дні. Што гэта дае? Гэта дае то, што Трамп будзе заўжды пагражаць тарыфамі, і калі краіны здольны аб'яднацца і адказаць, тады ён ідзе назад. Але гэта паказвае, што Трамп і Злучаныя Штаты не бачаць еўразвяз як саюзніка. Таму гэта дрэнна, на мой погляд. Але паглядзім, што адбудзецца. Таму я думаю, рынкі будуць далей штосьці паказваць, вельмі валатыльнымі, і гэта дае нейкія тарговыя магчымасці, што заўжды добра. Але галоўны тренд, які ўжо ідзе год, як Трамп прыйшоў да ўлады, то што Амерыка больш у напрамку дыктатуры ідзе. Таксама была цікавая навіна пра Джэрамі Пауэла, што яго вызвалі ў суд для разбірательства па поводу будаўніцтва будынка ФРС, што вельмі таксама прыцягнута за вушы. І Джэрамі Пауэл запісаў адказ на Ютубе, 3 хвіліны відэа прыкладна. Гэта таксама паказвае, што Трамп цісне на незалежнасць фінансавай сістэмы ў Амерыцы і гэтак далей. Таму паглядзім, куды гэта ўсё пойдзе, і можна галоўную думку казаць, што Амерыка будзе не першай скрыпкай у наступных, не ведаю, 30-40 гадах. Бачыце, я крыху захварэў, таму голас, таму і мыслі могуць блытацца. Але што я казаў раней, што трэба іскаць нейкія актывы у другіх краінах, акрамя Злучаных Штатаў, гэта застаецца. Але ёмкасць Амерыцы слишком большая, і еўразвяз не можа узяць гэта ўсё на сабе. Таму будзем чакаць, што адбудзецца далей. І цяпер, як заўжды, к тэхнічнаму аналізу. Караценька, як заўжды, лаяут. 2 таймфреймы. Справа тыднёвы, злева дзённы. Тыднёвы стратэгічны, дзённы тактычны. Знізу комба OSMA індыкатар. Гэта індыкатар OSMA. Слупкі зялёныя растуць, чырвоныя падаюць, і лінія MACD чорная сама лінія MACD, і аранжавая гэта сігнальная лінія MACD. Тут усё проста. Асноўны экран. На асноўным экране 2 злізгальныя сярэднія, хуткая чырвоная і павольная сіняя. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе заўжды зону паміж гэтымі 2 злізгальнымі сярэднімі на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй выстраены канал, чорная лінія. Як правіла, прыкладна 95% часу у гэтым канале знаходзіцца цана нейкага актыва. На нейкіх інструментах гэта лепш, на нейкіх горш. Але можна змяніць гэты параметр, калі хтосьці даглядае канкрэтны інструмент. І што яшчэ можна заўважыць, гэта колер свечак. 3 колеры.
Гэта імпульсная сістэма Элдара. Сіні, зялёны і чырвоны. Сіні нічога не забараняе, зялёны забараняе прадаваць, красны забараняе купляць. На гэтым усё. Можна перайсці да тэхнічнага агляду. Як заўжды, першы гэта еўра-долар. Можна казаць, што на тыднёвым графіку застаецца узыходны тренд. Як і раней, зараз крыху дорага на тыднёвым і таксама дорага на дзённым, таму нічога не рабіць. Як я ўжо казаў кроху пра навіны, што гэты тренд, я думаю, застанецца і еўра будзе расці далей у параўнанні з доларам США. Гэта толькі першы год, калі Трамп у уладзе, таму яшчэ 2-3 гады гэты тренд можа заставацца ці паскорыцца, калі штосьці адбудзецца яшчэ горшае. Далей ідзем, таму нічога пакуль не робім. S&P 500. Здесь была кароткая пазіцыя, але яна закрылася па стоп-лосу, але потым яна ўсё ж бы адпрацавала. Але гэта если б ДКБ. Што можна казаць зараз? Што ўзыходны тренд працягваецца. Таксама гэта крыху нязручна. Зараз узыходны тренд на тыднёвым графіку. Я б чакаў нейкую карэкцыю па MACD, якая пачынаецца неяк. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Колер сіні можна было б купляць па 6830 прыкладна. Але я б чакаў карэкцыі крыху глыбей. Гэта паказвае, што гэта дывергенцыя, якая была здесь, неяк не адпрацавала, але калі дамаляваць крыху далей, гэта паказвае, што яна можа адбыцца і недзе тут. І здесь можна было б спрабаваць 15 студзеня яшчэ раз перазайсці, і ўжо б можна было б зачыніць хутка недзе здесь. Але гэта ўсё лакальна, можна дачакацца нейкага глобальнага развароту крыху пазней, таму нічога б не рабіў. Дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. NASDAQ. Таксама узыходны тренд. Таксама пачынаецца нейкая карэкцыя. Я чакаю, што будзе прытаргоўка недзе на гэтых узроўняў. Можа будзе крыху танней, але не паглядзім, што адбудзецца. Зараз дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, паттерна на дывергенцыю ніякага не бачна, таму ідзем далей. DAX. Нямецкі індекс, узыходны тренд, дорага на тыднёвым. Окей, на дзённым. Можна казаць, што MACD выбухнула на дзённым графіку. Гэта лакальны максімум за апошнія паўгады. Таму гэты тренд па DAX-у з большой верагоднасцю працягнецца. І можна казаць таксама, здесь мы чакалі нейкую дывергенцыю на тыднёвым графіку, нічога не адбылося, таму варта чакаць, што DAX будзе расці далей. Але зараз купляць дорага, таму нічога не робім. Гонконг. Таксама узыходны тренд. Крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама прапускаем, ідзем далей. Японія. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. MACD дорага высока. Выглядае так, што можа адбыцца нейкая дывергенцыя на тыднёвым графіку, што будзе неяк дрэнна, таму што тады будзе доўгае падзенне неяк уніз. Але зараз
Я б чакаў тыдзень, калі ён закрыецца ніжэй гэтага ўзроўню 52 700, тады б ужо можна было шарціць, але зараз ужо выглядае таксама як верагодны разварот. Але трэба чакаць яшчэ крыху. На наступным тыдні можна будзе прадаць у пятніцу, напрыклад, але гэта ўжо можа будзе позна, калі цана ідзе неяк уніз. Таму пакуль што нічога не робім, ідзем далей. Біткоін. Біткоін знаходзіцца ў сыходным трендзе. Зараз крыху танна на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Але гэта не повод, каб купляць, калі ўсё падае. Таму я б чакаў, што ён пойдзе яшчэ ніжэй. Як я гаворыў, што яно можа дайсці недзе да гэтага ўзроўню каля 100 000 да павольнай злізгальнай сярэдняй, і потым будзе ісці ніжэй. Так яно дзесьці і выглядае. Таму нічога не робім, ідзем далей. Эфірыум выглядае прыблізна так жа, як біткоін. Сыходны тренд, танна на абодвух тайфреймах, але гэта не трэба купляць, таму ідзем далей. Золата. Золата выбухнула на гэтым тыдні таксама. Усе гэтыя спрэчкі на падставе Грэнландзіі. Навогуле, хто не сильно ведае, амерыканскія базы могуць з 60-х гадоў размяшчацца ў Грэнландзіі, і гэта не з'яўляецца нейкім поводам для таго, каб зараз Амерыка забрала землі Грэнландзіі. Гэта толькі амбіцыі і нейкія думкі аднаго чалавека. Таму усе разумныя людзі незадаволены, што адбываецца навогуле, чаму гэтае пытанне было поднята. І золата як актыў убежышча заўжды расце. Зараз узыходны тренд, нічога не здарылася, ён ідзе далей і далей. Вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму калі хто чытаў нейкія прагнозы, калі я не блытаю, то гаворылі, што золата можа дасягнуць адметкі ў 5000 к канцу 26-го года. Яшчэ не закончыўся студзень, а золата ўжо на адметцы 5000, таму усім прывітанне аналітыкам, як заўжды. Я маю на ўвазе, што парой цяжка штосьці вообразіць у сцэнарыі, што адбываецца на самай справе. Таму пакуль прадаваць не мае сэнсу, купляць, на мой погляд, крыху позна, хто трымае добра, але ідзем далей. Срэбра таксама ляце наверх. Вельмі дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім, ідзем далей. Медзь таксама ўзыходны тренд. Дорага на тыднём, дорага на дзённым, нічога не робім, ідзем далей. Паладзіум таксама пачаўся ўзыходны тренд, я гаварыў, каб купляць недзе здесь. Хтосьці паслухаў мяне і купіў, за што я получыў падзяку. Але я так много чаго гаварыў, што я не магу казаць, што гэта моя заслуга, таму што гэта рызыка і ідзея кожны здолен сам прыняць і прыйсці да гэтага. Але было агучана, і гэта расце. Зараз таксама узыходны тренд. Дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Можна казаць, што Паладзій абнавіў свой лакальны максімум, які быў ужо ў снежні. Таму выглядае як добры буйны тренд, і варта чакаць, што ён дойдзе да каля 3000 ці пойдзе далей. Таму зараз пакуль нічога не робім. Прыродны газ. Таксама нейкі ўзлёт. Штосьці адбываецца. Зараз цяжка казаць, гэта тренд ці не, але вельмі дорага для пакупак, і продажаў няма, таму проста ідзем далей.
На гэтым тыдні таксама расце нафта. Тут была нейкая дывергенцыя, я паказваў, але я не жадаў гэта верыць, што нафта будзе расці, і выглядае так, што тэхнічны аналіз усё ж быў больш правы, чым я. Таксама можна заўважыць, што гэтая дывергенцыя на тыднёвым графіку, што яшчэ больш выразна кажа, што гэта можа быць доўгатэрміновы тренд. Зараз ужо крыху дорага, але трэба бачыць, што яно ёсць. Нічога ўжо не робім. Кава. Сыходны тренд на тыднёвым графіку у зоне каштоўнасці. На дзённым крыху дорага. Так выглядае рабуста. Выглядае, што гэтая дывергенцыя амаль што скончылася. Здесь адскок, але што зараз цяжка казаць, таму проста ідзем далей. Кава арабіка. Таксама сыходны тренд на тыднёвым графіку. Таксама нейкая дывергенцыя, яшчэ яна не дайшла да каналу 3ATR, таму можа працягвацца гэты сыходны тренд, таму варта чакаць. Зараз стану на абодвух таймфреймах, але заходны тренд я б нічога не рабіў. Какава. Какавы падаюць таксама штосьці. Быў буйны тренд. Апошнія 2 гады было вельмі дорага, зараз вельмі танна. Было 14, зараз 4300, напрыклад. Гэта значыць, што упала каля 70% цана. Гэта можа быць добрая пакупка доўгатэрмінова, але не зараз. Зараз я б чакаў, калі гэта падзенне скончыцца. Вельмі танна на абодвух таймфреймах, але трэба чакаць, ідзем далей. Apple штосьці падае ўсё на апошнія 2 тыдні. Я прапусціў, і зараз цікава глядзець, што адбываецца. Узыходны тренд, але апошнія 2 свечцы закрыліся ніжэй павольнай злізгальнай сярэдняй. MACD таксама і сігнальныя лініі перасекліся, і зараз будзе нейкая карэкцыя, таму чакаем, нічога не робім. Amazon выглядае крыху лепш. Павольны узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму таксама пакуль нічога не робім. Google, ён жа Alphabet, узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Цяжка казаць, гэта дывергенцыя ці не. Пакуль што я б казаў не. Але выглядае добра. Калі яно зачыніцца ніжэй 327, можна казаць, што і па Гуглу, магчыма, будзе карэкцыя, таму што MACD ўжо вельмі высока. Але пакуль што рана гэта казаць, таму ідзем далей. Microsoft. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD яшчэ можа падаць ніжэй, як можна заўважыць з папярэдняга часу. Таму варта чакаць. Tesla. Так, штосьці не вельмі хутка. Я не ведаю, гэта кэш ці што робіць. Зараз яшчэ горш. Окей, Tesla.
Сыходны тренд крыху дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама я б чакаў нейкай карэкцыі па MACD, каб купляць, таму нічога рабіць не буду. Мета. Мету я так і не купіў. Што зараз сыходны тренд, але мета жадае адскочыць у узыходны тренд. Зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таму таксама пакуль што рана купляць, але была выдатная магчымасць недзе здесь. Але зараз нічога не робім. Можна шукаць магчымасць недзе па 640 на наступным тыдні, калі дадуць, але я не буду шукаць, таму вось. Текущий битрейт аудиопотока 0, ниже рекомендую 128. Что нету звука? Текущий битрейт аудиопотока 0. Это хрусня. Это уведомление, звук есть. Окей, идем далее. IBM. IBM. Узаходний тренд. Зараз відбувається корекція по MACD. Окей на тижневому, та на надзённым, таму варта чакаць яшчэ крыху танней. Таму ідзем далей. Autodesk. Была добрая дывергенцыя, зараз сыходны тренд, ён яшчэ не спыніўся. Танна на тыднёвым, танна на дзённым, але нічога не робім. Я не ведаю, чаму так павольна вядзе сябе TradingView Coca-Cola. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, ідзем далей. Спрабуем выйсці, зайсці, не ведаю. Procter & Gamble, сыходны тренд. Было шмат раз нейкая дывергенцыя тут, але зараз добры слупок наверх. Свечка закрылася зелёным і вышэй павольна з лізгальнай сярэдняй, што можа быць разваротам. Таксама можна заўважаць, што была добрая справаздача на гэтым тыдні. І гэта можа быць злом тренду. Я трымаю гэту пазіцыю, нічога рабіць не буду. Крыху дорага ўжо на тыднёвым, дорага на дзённым, таму ідзем далей. First Solar, узыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але выглядае так, што будзе гэтая карэкцыя па MACD, таму пакуль таксама нічога не робім, ідзем далей. JP Morgan Chase, таксама узыходны тренд, але выглядае як нейкая гэтая карэкцыя. Ці можа дывергенцыя адбываецца, калі разглядаць такім чынам апошнія два лакальных максімума. І выглядае добра, як магчыма доўгая карэкцыя адбудзецца па JP Morgan Chase, таму таксама пакуль нічога не робім, чакаем. Pfizer, узыходны тренд. Крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але гэты узыходны тренд вельмі павольны, таксама пакуль нічога б не рабіў. Cisco System, узыходны тренд. Окей на тыднёвым, окей на дзённым.
але таксама гэтая карэкцыя выглядае. Але можна пазначыць, можна паглядзець, што адбываецца на месячным таймфрейму. На месячным таймфрейме добры узыходны тренд. Пін-бар не выглядае таксама неяк. Трэба чакаць карэкцыю. А TNT сыходны тренд вельмі танна на тыднёвым, танна на дзённым. Можна было б купляць, я спрабаваў купляць, але нічога добрага з гэтага не выйшла. І зараз выглядае як яшчэ адна магчымасць, але зараз выглядае не так добра, таму што калі я чакаю дывергенцыі, я чакаю, што гэты лакальны мінімум должен быць перабіты ілжывым прабоем, але зараз гэта не ілжывы прабой, цана знаходзіцца ніжэй гэтага ўзроўню, і таму гэта не так. Таму гэта не дывергенцыя, вот эта апошняя частка, я яе выдалю. І таму зараз танна, але нічога не робім, чакаем. Альтрия. Альтрия я адкрыў гэтую пазіцыю і трымаю. Здесь пакуль што выглядае ўсё добра. У мінулым стрыме я казаў, што добрая дывергенцыя, ілжывы прабой. І што можна казаць, што за нядзелю ўжо першы тейк профіт атрымаўся 60 з паловай, і варта чакаць другога тейк профіта. Зараз ужо дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму хто трымае, трымаем, хто не трымае, ужо я б не трымаў. І я маю на ўвазе, не купляў бы, крыху дорага. Netflix сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах. Сіні колер добра для пакупак, можна пазначыць. Але нет ніякага паттерна, які б казаў, што трэба ўжо купляць. Яно можа яшчэ адбывацца нейкі час гэтае падзенне, таму ідзем далей. Walt Disney штосьці адбываецца, нельга казаць, што гэта нейкі тренд. Там проста ідзем далей. О, Nestlé. За гэтыя 2 тыдні штосьці адбываецца па Nestlé. І зараз выглядае вельмі прыемна. Гэты уровень будзе яшчэ раз пратэставаны. І можна пазначыць неяк так, што калі здесь штосьці здесь пратэстую гэты ўзровень 70 і адскочыць, будзе ілжывае прабіццё, і можна будзе купляць Nestlé. Але зараз яшчэ гэта рана, але мы намалюем, каб чакаць гэта. Airbus, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Можна заўважыць, што таксама нейкая О, гэта вельмі добрая дывергенцыя, надо казаць. Вельмі добра выглядае. Таму што ілжывае прабіццё, пін-бар, і адразу падзенне, і амаль што зараз можна прадаваць на тыднёвым. Адно, што крыху, а не трэба глядзець месячны таймфрейм, і на месячным таймфрейме бачна, што ўжо папярэдні колер быў сіні, і колер у гэтым месяцы таксама сіні, што дазваляе адкрываць кароткую пазіцыю па Airbus. І пры канцы месяца асталася менш, чым тыдзень, таму Airbus выглядае як продаж, можна пазначыць. Цікава. Паглядзім, што будзе адбывацца. Hensoldt быў узыходны тренд, была карэкцыя па MACD, зараз апошнія 2 зачыніліся вышэй, закрыліся вышэй. І дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, нічога б не рабіў, ішоў далей. SAP узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нічога не робім. ThyssenKrupp узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не зробім.
Kratos Defense, гэтая кампанія займаецца ў Амерыцы дронамі. Таксама узыходны тренд, вельмі дорага на тыднём, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не зробім. Siemens узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама ідзем далей. Siemens Energy таксама вельмі дорага на абодвух таймфреймах, узыходны тренд. Siemens Energy MACD показвае новыя хаі, што гаворыць о том, што тренд будзе ісці далей. ASM Holding я зачыніў, але варта было трымаць далей. Што ж падзелаць? Што можна казаць? Зараз вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Адной з прычын можа быць, што людзі шукаюць нейкія актывы ў Еўропе, якія можна было б перакласці свае дзеньгі з Амерыцы, і гэта выглядае як добры актыў, таму што гэта галоўны гулец на пляцоўкі у чыпаў індустрыі. SAP сыходны тренд, добры пін-бар, але чырвоны колер. Танна на абодвух таймфреймах можна пазначыць для назірання, але дакупляць яшчэ крыху рана. Але напрыканцы тыдня можа будзе магчымасць. Infineon Technology, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Adyen сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Я б нічога не рабіў, пакуль нічога не ясна. ST Microelectronics пачынаецца узыходны тренд, штосьці адбывалася, зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль нічога не зробім. B Semiconductor, зыходны тренд узыходны, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, была гэта дывергенцыя недзе. І з таго часу яно расце. Амаль што за паўгады, амаль у 2 разы добра. Amadeus IT Group, сыходны тренд, вельмі танна, але гэта не повод, каб купляць. Трэба чакаць далей. Quantic Group, узыходны тренд, вельмі дорага, ідзем далей. Prosus, пачынаецца сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, карэкцыя по MACD, таму нічога не робім. Rasheba Boys, гэту пазіцыю я чамусьці трымаю яшчэ, але трэба было б скінуць, трэба штосьці зрабіць. Сыходны тренд, вельмі танна на абодвух таймфреймах, але чырвоны колер забараняе штосьці рабіць, таму дакупляць, магчыма, буду крыху пазней. Hermes, цяжка казаць, што гэта нейкі тренд, штосьці адбываецца, і таму окей на тыднёвым, окей на дзённым, але колер чырвоны, таму пакуль не магу казаць, што гэта добра будзе. Heineken таксама штосьці адбываецца, таксама колер чырвоны на тыднёвым, нельга казаць, што гэта тренд, таму ідзем далей. British American Tobacco, здесь відавочны тренд, узыходны тренд на тыднёвым, і дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. Zalando, сыходны тренд, была спроба штосьці выйсці, была дывергенцыя на тыднёвым графіку, закрылася вышэй, але не утрымалася, ідзе ніжэй. Што можна казаць, што SMA крыху вышэй была на гэтым моманце, таму можа яшчэ штосьці адбудзецца, але таксама яшчэ рана штосьці рабіць тут. Танна, але гэта не повод, каб купляць. CD Projekt я прапусціў магчымасць, я гаворыў, што не здесь было б добра купляць, і зараз ужо карэкцыя па MACD скончылася,
продолжается узаходны тренд і дорага на абодвух таймфреймах. Taiwan Semiconductors. Узаходны тренд таксама дорага на абодвух таймфреймах. MACD показвае новыя высоты, таму тренд працягваецца, нічога дрэннага не адбываецца. Nintendo. Пачаўся нейкі сыходны тренд, карэкцыя па MACD. Але яно выглядае так, што ўжо амаль што скончылася. Сіні колер на тыднёвым, зялёны на дзённым, у зоне каштоўнасці на дзённым. Выглядае як окей, можна паглядзець на наступным тыдні. Можа штосьці інтарэснае. І з дрэннага не бачна ніякага добрага паттерна на разварот, але гэта не заўжды разварот бывае з якім-то паттерном. Sony выглядае горш, чым Nintendo. Сыходны тренд, карэкцыя па MACD, але яна яшчэ не скончылася, таму пакуль нічога не робім, ідзем далей. Vodafone. Узаходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, MACD на новых высотах, таму просто чакаем, нічога не робім. Nokia. Узаходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не зробім, паттернов не видно, не бачна. Ericsson. Добрая справаздача адбылася і добры рост на 10% на мінулым тыдні. Калі б я быў гэты 2 тыдні у сябе, так казаць, можна было б і купляць на мінулым тыдні, таму што быў сіні колер, на тыдні таксама былі сіні колер і ніжэй, але купляць перад справаздачай гэта гульня ў рулетку, таму б я б не купляў. Але добра, што Sony Ericsson расце, прабачце, проста Ericsson расце далей. Окей, ідзем далей. Я добавіў некалькі еўрапейскіх фірм. Volkswagen, напрыклад, узаходны тренд, сіні колер на тыднёвым, зялёны на дзённым, пакуль што нічога не бачна, ідзем далей. Bayer, гэта фармацевтычныя тавары, што адбываецца добры узаходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. BASF. Цяжка казаць, што гэта тренд, штосьці адбываецца, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. BMW. Нейкі таксама, не казаць, што добры тренд, але штосьці расце. Зараз окей на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны, таму нельга купляць. BNP Paribas. Узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль нічога не робім. Social General. Гэта таксама фінансы, узаходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Не ведаю, што гэта. LVMH. Нейкі сыходны тренд, зараз адскок, танна на абодвух таймфреймах, але нічога не зробім, ідзем далей. Pernod Ricard. Гэта алкаголь, калі я не памыляюся, сыходны тренд. Сыходны тренд, цікава. І выглядае нейкая як разваротная мадэль, таму што нельга казаць, што здесь дывергенцыя, але штосьці падобнае. На гэтай свечцы адбываецца. Зараз каля зоны каштоўнасці на дзённым, ніжэй на тыднёвым, і MACD перасекаецца з сігнальнай лініі. Можа атрымацца разварот, таму варта пазначыць. Наступны тыдзень. Sanofi, сыходны тренд, танна, але не повод, каб купляць, ідзем далей.
Value узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. Capgemini сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але таксама пакуль нічога не робім. Thales узыходны тренд, карэкцыя па MACD. Зараз дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму ідзем далей. Банка Santander, добры узыходны тренд, але дорага, каб штосьці рабіць, таму пакуль ідзем далей. Novartis таксама узыходны тренд, штосьці дорага, таму таксама ідзем далей. ABB таксама узыходны тренд, пачынаецца нейкая карэкцыя па MACD, можа атрымаецца дывергенцыя, так выглядае, как на первы позірк. Таму трэба чакаць, што будзе карэкцыя падзення, я б не ўлазіў сюды. Свенка Handelsbank, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Game Workshop таксама пачынаецца карэкцыя па MACD. Добра у зоне каштоўнасці, што і тут ніжэй, але рана каб купляць. Банка де Sabadell, узыходны тренд, але таксама гэтая карэкцыя па MACD трэба яшчэ пачакаць. Шведбанк, узыходны тренд, дорага, таксама нічога не зробім. Biomedicus, сыходны тренд, вельмі танна, мы чакалі, што можа нейкая дывергенцыя адбудзецца, але яна здесь адбылася, дашла не вельмі высока і ідзе ўніз. Зараз нічога не робім. Compass Group, сыходны тренд, вельмі танна, таксама нічога не робім. Lloyd Banking Group, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама ідзем далей. Sage Group, сыходны тренд, танна, але нічога не робім. Tesco, узыходны тренд, карэкцыя па MACD. Варта чакаць канец гэтай карэкцыі, тады можна адкупляць, але не на наступным тыдні. Колер яшчэ чырвоны. DSV, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. HSBC Holding, узыходны тренд, таксама дорага, нічога пакуль што не робім. Atran Holding, цяжка казаць, што гэта тренд, штосьці адбываецца, але ўжо дорага на абодвух таймфреймах, таму пакуль што далей. Boston Scientific, сыходны тренд, не атрымаю гэтую пазіцыю. Яна ў мінусе ў небольшым, але пакуль нічога не раблю. Што можна заўважыць, што можна было б знайсці больш прывабную магчымасць для пакупкі. Пасля гэтай свечцы недзе здесь. Гэта на гэтым тыдні. У сераду адбылася дывергенцыя, і зараз колер на тыднёвым сіні, і паглядзець, што адбываецца на месячным. Выглядае не вельмі добра з адной стороны, таму што быў вельмі буйны тренд, і варта чакаць нейкую карэкцыю на месячным таймфрейме, але гэта можа здарыцца так, што яно не ідзе ніжэй зоны каштоўнасці, і проста тренд будзе ісці далей адгэтуль. Таму на тыднёвым можа адбыцца разварот, таму трэба чакаць. Не ведаю, каб не было адкрытай гэтай пазіцыі, магла бы быць добрая магчымасць, каб купіць, але з прасадкай у 7% гэта не мае сэнсу. Checkpoint Software, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны, таксама атрымаю прасадку каля 5%, пакуль нічога не раблю. Варта штосьці рабіць заўжды. Таму што калі ты не кантралюеш і нічога не робіш, гэта не мае сэнсу.
у нейкім сэнсе штосьці рабіць і потым нічога не рабіць. Адно дзела, калі ты інвестара купіў і чакаеш 2-3 гады, гэта окей, калі я спрабую штосьці кожны тыдзень глядзець, гэта не вельмі добра, на мой погляд. Але, магчыма, калісьці нічога не рабіць лепей, чым рабіць штосьці нявернае. Таму окей. СМЕ груп узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, нічога тут не бачна. F5. Суходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Здесь адбыўся нейкі адскок, але тренд не развернуўся. Выглядае так, што ён пратэставаў гэту зону каштоўнасці, будзе падаць ніжэй, таму таксама нічога не робім. Фокс. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на окей на дзённым, але таксама нічога не робім. Fortinet сыходны тренд, адскок у зону каштоўнасці, окей на тыднёвым, дорага на дзённым. Цікавага паттерна не бачна, таму пакуль далей. Infosys Limited был сігнал дывергенцыя, зараз штосьці пачынаецца. Расце крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Але мне не спадабаецца такія свечкі, не ведаю, гэта праблема біржы, ці гэта яшчэ якая-то праблема, таму я бы з увагай аднёсся да такіх ценей. T-Mobile, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, колер яшчэ чырвоны, але прывабны пін-бар, і MACD 10 ўжо нізка-нізка, таму можна чакаць штосьці, але не на гэтым тыдні. United Airlines, узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым. Здесь цяжка казаць, што адбываецца, потому што з первай попытцы яно не пайшло на падзенне. А вось што адбудзецца зараз, я маю на ўвазе, што калі гэта зрабіць такім чынам, што гэты хай быў пратэставаны, не смог зачыніцца вышэй, і пасля гэтай свечцы на гэтым тыдні выглядае як дывергенцыя на сэл. Варта глядзець таксама месячны таймфрейм. Месячны таймфрейм зелёны, папярэдні колер, гэты сіні. Калі гэты месяц скончыцца і колер будзе сіні, таксама можна чакаць, што гэтая дывергенцыя адбудзецца недзе здесь. Таму нічога не робім. Vion, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. VF Corporation, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога. Welltower, цяжка штосьці. Узыходны тренд, відавочна, але зараз я маю на ўвазе гэтая карэкцыя па MACD, таму таксама трэба чакаць. Argen X, узыходны тренд, таксама карэкцыя па MACD, танна на бой, не танна, у зоне каштоўнасці, добра для пакупак, але трэба чакаць крыху. Billerud, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму таксама далей. Future, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Я не бачу ніякага добрага паттерна, каб гэта купляць цяпер, таму ідзем далей. MIPS, таксама сыходны тренд. Здесь быў нейкі паттерн на разварот, але выглядае так, што ён не адпрацаваў, таму што цана не здолела зачапіцца вышэй зоны каштоўнасці і зараз падае ніжэй гэтага ўзроўню, таму чакаў бы, што падзенне будзе адбывацца далей.
Quilter узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Бецлі узыходны тренд, выбух на нейкіх навінах, можна казаць. Можна казаць, што вось была гэтая тэхнічная дывергенцыя. І зараз яно выстреліла, таму што была добрая справаздача, але рынок не адрэагаваў, як падабаецца. Зараз яно ляціць, але без нас. Таму ідзем далей. Алс, там узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога не робім. 3 груп сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, крыху дорага на дзённым, але окей. Але без ніякага паттерна я б не заходзіў у гэта. Эрсты груп банк, узыходны тренд, вельмі дорага, ідзем далей. АП Моллер, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але карэкцыя па MACD трэба чакаць. Imperial Brands, узыходны тренд, адбываецца гэтая карэкцыя па MACD, таму я б чакаў яшчэ некалькі тыдняў, калі MACD дойдзе да нуля і ніжэй, таму ідзем пакуль што далей. Unilever, цяжка казаць, што гэта тренд, таксама штосьці адбываецца, зараз окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таму таксама нічога не робім. M2 Air Engine, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, нічога б не рабіў, іду далей. Russia Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, пакуль нічога не робім. Аэропорт Цюріха, узыходны тренд, можа нейкая карэкцыя пачынаецца ці дывергенцыя, трэба даглядаць, што здесь адбываецца. Але зараз чырвоны колер забараняе што-либо купляць, таму можна проста ісці далей. Аляска Air Group, пачынаецца узыходны тренд пасля гэтай дывергенцыі, крыху дорага на абодвух таймфреймах. Ідзем далей. Bristol Myers Squibb, я зачыніў на папярэдніх 2 тыдні таму. Можна было б трымаць, верагодна, крыху далей, але выглядае так, што яно будзе падаць. Высока па MACD, высока на тыднёвым і дзённым, таму нейкая карэкцыя можа адбыцца, і пасля гэтай карэкцыі ўжо можна купляць яшчэ раз недзе па 50, па 51. Такі план я маю на ўвазе. Але зараз дорага на тыднёвым, окей на дзённым. CH Robinson, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста ідзем далей. Clorox, як я говорю, таксама была здесь добрая дывергенцыя, я докупляў з большым аб'ёмам. Я гэта говорю ў папярэдніх стрымах, я думаю, таму што гэта сделка ад 5 студзеня. І зараз ужо выглядае як добры разварот. Ужо дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму калі хтосьці спрабаваў купляць па 100, я буду трымаць прыблізна да 128, але паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя. Зараз ужо нічога не робім. Kinder Morgan, гэты узыходны тренд, была гэта пратарговка, калі MACD перарысавалася, карэкцыя спынілася, і зараз рост аднаўляецца, зараз вельмі дорага, таму ўжо нічога не робім. Lumen Technology, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. ServiceNow, сыходны тренд, вельмі танна, сіні колер, але штосьці ніякага паттерна яшчэ не бачна, таму я б чакаў, што адбудзецца. Там пакуль нічога не робім, ідзем далей. Tripcom, узыходны тренд, нейкае падзенне на апошніх тыднях з гэпам. Не люблю гэпы, і гэта адбылося яшчэ да справаздачы нейкія навіны.
Таму танна, але я б не купляў. Чакаем, калі колер зменіцца. Цева фармасютикал, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль нічога не робім. Тапестры, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама ніякай дывергенцыі пакуль не бачна добрай. Take-Two Interactive. Я б чакаў гэтую карэкцыю, калі MACD спыніцца. Зараз окей на тыднёвым, окей на дзённым, але колер чырвоны, таму нічога не робім. Вереск Analytics, сыходны тренд. Мабыць, ён спыніўся. Сігнальная лінія перасеклась з лініяй MACD. Усё неяк добра, акрамя таго, што нету ніякага паттерна добрага, каб сказаць, што трэба гэта купляць, таму пакуль што нічога не робім. Verisync, сыходны тренд, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама пакуль што не магу казаць, што жадаю купіць. AppView, узыходны тренд, пачалася карэкцыя па MACD, таму трэба чакаць яе, але ўжо окей на тыднёвым, окей на дзённым, ідзем далей. Iron Mountain. Што адбываецца? Пасля гэтай дывергенцыі пачаўся нейкі рост. Зараз крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. На гэтым тыдні я зачыніў гэтую пазіцыю з Marathon Petroleum. Не лепшы выпадак, таму што я планаваў закрыць недзе пад 200 і гэтага не зрабіў. Потым было гэтае падзенне і зараз гэты адскок, і я глядзеў, як гэта выглядае, што зона каштоўнасці, што свечка не здолела зачыніцца, закрыцца вышэй зоны каштоўнасці, закрылася ніжэй, і гэта значыць, што будзе верагодна сыходны тренд, і ў сыходным трендзе трэба скідаваць гэту пазіцыю, таму я зачыніў. Зараз я б нічога не рабіў. Недзе каля зоны каштоўнасці, окей, або купляць, што гэта выглядае як сыходны тренд, я б не купляў. Quanta Service, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робіў. ExxonMobil, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Цікава, што там адбываецца. Я не глыбока чытаў навіны, што адбываецца з нафтай, але можна заўважаць, што Marathon Petroleum і ExxonMobil неяк у супрацьлеглых трендах, хаця гэта энергетычны сектар, оба неяк звязаны з нафтай. Магчыма, хтосьці звязаны з венесуэлскай нафтай, хтосьці не, і таму гэта так адбываецца. Орэлі таксама быў добры паттерн на дзённым. Таксама я нічога не зрабіў, прапусціў, быў у адпачынку в отпускі, зараз ужо крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. Walmart, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Cardinal Health, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, пакуль што таксама нічога не робім. Southern Company, сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але не ведаю, трэба купляць ці не. Выглядае так, што на месячным таймфрейме будзе нейкая карэкцыя. Трэба глядзець, здольна ці не зачыніцца ніжэй павольнай злізгальнай сярэдні на месячным таймфрейме. Калі да, тады будзе глыбокая карэкцыя. Але калі глядзець у асноўным, гэта неяк не сильна волатыльны актыў, таму можна трымаць далей. VV Granger, пачынаецца узыходны тренд, крыху дорага ўжо на абодвух таймфреймах, я трымаю вельмі доўгі час, што не так добра, таму што, як можна заўважыць, заўжды ёсць магчымасць даждацца нейкай дывергенцыі, нейкага паттерна добрага і купіць занадта лепей. Калі б я тут купіў, было б крыху лепей, чым тут, але
трымаю і трымаю. Зараз ужо нічога не робім. Чакаем далей. Юным груп, што здесь адбываецца? Нейкая пробуксоўка. Карэкцыя по MACD скончылася, але тренд не продолжился пакуль што. Зараз стану на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, нічога не робім. Diamond Energy узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль што нічога не робім. Broadcom узыходны тренд, але свечка закрылася ніжэй. Павольна з лізеральнай сярэдняй, што паказвае, што пачынаецца гэтая карэкцыя і нейкая сыходны тренд, таму трэба чакаць. Хаця ўжо танна на абодвух таймфреймах. З боя Global Markets заходны тренд вельмі дорага. Я трымаю амаль штогод гэтую пазіцыю і гэта інвестыйны план, таму я нічога не раблю, просто трымаю. MC Kesson не маю пазіцыі, але таксама добры ўзыходны тренд. Окей на тыднёвым, окей на дзённым. Але б я б чакаў гэтую карэкцыю по MACD. Можна пазначыць, паразважаць трэба зараз зайсці ці не, таму што можна купіць зараз і будзе гэтая карэкцыя ўніз і будзе, як заўжды, крыху лепей, таму што ніякага паттерна зараз нет, і купляць без паттерна гэта не заўжды лепшая магчымасць. Lillian Company ўзыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама чакаў карэкцыю по MACD, таму нічога рабіць не буду. Nvidia штосьці буксуе, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама чакаў гэтую карэкцыю по MACD, таму пакуль нічога не раблю. Homit Aerospace я трымаю гэтую пазіцыю. Узыходны тренд на тыднёвым графіку, дорага. На дзённым окей, таму таксама пакуль нічога не робім. Kroger Company таксама трымаю гэтую пазіцыю. Чамусьці я купіў, калі MACD было так высока. І зараз быў нейкі паттерн на разварот недзе здесь. Таму выглядае добра, калі хто жадае. Зараз выглядае як добрая магчымасць, што гэтая карэкцыя скончылася. Ёсць нейкі паттерн в відзе дывергенцыі. Нельга казаць, што вельмі выразна і чысты, але штосьці. Але крыху дорага на тыднёвым, на дзённым. Таму варта было б купляць па 62,5. Калі будзе адскок на наступным тыдні, можна спрабаваць. Я пакуль нічога не буду рабіць, таму што каля 10% ці менш прасадка я нічога не раблю. Philip Morris пачынаецца ўзыходны тренд. Што можна казаць, вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Не атрымаю, пакуль нічога рабіць таксама не буду. General Electric Aerospace узыходны тренд, зараз стана на абодвух таймфреймах і магчыма пачалася гэтая карэкцыя, трэба крыху пачакаць, каб купіць, але зараз яшчэ не час. Ariston Network узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Таксама незразумела, скончылася гэтая карэкцыя па MACD ці не, таму трэба яшчэ нейкі час пачакаць. Далей Progressive Corporation. Здесь ужо просадка крыху болей, каля 20%. Здесь уже можно и куплять. Что можно заўважыць, что здесь нейкая добрая дивергенция вырисовывается на дзённым. Таксама штосьці малюецца на тыднёвым, але колер пакуль што чырвоны, таму трэба пачакаць. Rheinmetall узыходны тренд, штосьці адбываецца на гэтым тыдні, карэкцыя по MACD я думаю, што скончылася, і зараз вернецца тренд. Зараз крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. То, што паказвае нам Трамп і другія старыя ці сталыя людзі,
гаворыць, што зброю мець павінна кожная дзяржава, каб сябе абараняць, таму я б чакаў, што гэта інвестыцыя можа расці яшчэ гадамі, калі глядзець, што адбываецца ў міры. Калі сцэнар такі, што адбываецца зараз, гэта норма, і яно будзе адбывацца яшчэ нейкі час, то абарончы сектар трэба купляць. Republic Services, сыходны тренд, выглядае як пачатак нейкага разварота. На MACD перасекаецца сігнальная лінія з лініяй MACD. Цана спрабую закрепіцца ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, ужо крыху дорага на дзённым. Але таксама я не бачу ніякага паттерна, таму не жадаю купляць без паттерну. Автозона, сыходны тренд, але добры рост. Таксама была дывергенцыя, пасля якой добра было б зайсці. Але я не зайшоў быў у адпачынку, нічога страшнага не бачу ў гэтым. Зараз выглядае, як гэтая карэкцыя па MACD скончылася і будзе рост адбывацца далей. Ужо дорага на дзённым, таму нічога не робім. Nordhrop Group Corporation, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім. Мюнхенская страхоўка, сыходны тренд, штосьці танна, але чырвоны колер забараняе купляць. EON, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таму пакуль што таксама нічога не робім. Heidelberg Materials, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. Нямецкі Телеком, не атрымаю гэтую пазіцыю. Што можна казаць, што сыходны тренд. Цікава выглядае. Выглядае як добры разварот па нямецкаму Телекому. Таму што гэтай цені як здесь няма ілжывага прабіцця, але гэта выглядае таксама добра, калі яны аднолькавыя. І здесь было гэта глыбей, потым тэст. Здесь усымае ўжо не так глыбока, і гэта выглядае як пін-бар на тыднёвым таймфрейму, таму таксама можна пазначыць, але трэба чакаць, чтоб колер стаў сіні напрыканцы наступнага тыдня. Energy нейкі пачынаецца сыходны тренд, карэкцыя па MACD, таксама трэба яшчэ нейкі час пачакаць, і потым можна будзе штосьці купляць. Зараз нічога не робім. Oracle, па Oracle выйшла не вельмі зручна, была дывергенцыя, я купляў, сработаў стоп-лосс. Бывае, нічога страшнага. Зараз ўсё яшчэ сыходны тренд. Таму купляць рана, але вельмі танна на абодвух таймфреймах. Таму калі гэты Oracle адскоча вышэй 185, можа выглядаць добра, каб зайсці, але не ведаю, адбудзецца гэта на наступны тыдзень ці не, так што паглядзім на нядзелі наступнага тыдня. Perdosio Education, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нічога не робім. Нямецкая біржа, сыходны тренд. Я атрымаю ўжо пазіцыю, потым дакупіўся ў гэтую пазіцыю, і зараз яно яшчэ ніжэй. Ну, што можна казаць, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Можна купляць, але я б не казаў, што добра купляць, таму што паттерна пакуль што ніякага не бачна. І апошняе на сягоння гэта Related Scientist, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах. Таму таксама нічога не робім. Што можна казаць, не так шмат магчымасцяў знайшлося на наступны тыдзень.
то штосьці новае. Дагэтуль кожны тыдзень было шмат магчымасцяў. Мір заціх, чакае, што адбудзецца, таму і магчымасці чамусьці падубавілася. На гэтым я заканчиваю свой стрим. Жадаю усім добрага наступнага тыдня і да